Вітаю, шановне господарство, з вами Ярослав Стешик. У ефірі «Об'єктив». Генеральная прокуратура вынесла офіційне папярэджанне редактору газеты «Новый час». Нібыта выданне парушае закон об экстрэмізме. Нагодай стаў артыкул дасведчанага беларускага журналіста Сергея Пульшы, які ставіць пад сумнеў легітымнасць рэжыму Александра Лукашэнкі і ўзгадвае міжнародны крымінальны трыбунал за злачынствы сілавікоў і чыноўнікаў. А галоўнай рэдактарцы парталу «Тутбай» Марыне Золатавай і журналістцы Алене Толкачовай выстанавілі абвінавачанне ў несплаце падаткаў. Гэта да 7 гадоў турмы. Белсат выказвае салідарнасць з калегамі і працягвае працу насуперак усялякай цэнзуры і запужванню. Гэта сапраўднае свята, калі ты зможаш пабачыць, дакрануцца і паразмаўляць з абраным прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Некалькі гадоў таму усім нам у Еўропе было лёгка ігнараваць прыроду гэтага рэжыму. Мы займаліся іншымі справамі. Зараз гэта не так, і гэта вялікае дасягненне беларускага народу. Псеўда-Хамас разбушаваўся. Хто мініруе беларускія школы і міжнародныя рэйсы? Рашэнне пра захоп Романа Пратасевіча прымалася досыць вузкім колам людзей. Офицер, кандидат, политвязень. Микола Статкевич – полная противоположность Лукашенко. Микола Статкевич живет для Родины. Эстонія зробіць усё, каб паднімаць тэму Беларусі і аказваць максімальны ціск на рэжым Лукашэнкі падчас свайго старшынства ў Радзе бяспекі ААН. Аб гэтым заявіла прэзідэнтка Эстоніі Керсці Кальюланд падчас сустрэчы са Святланай Ціхановскай. Кальюланд ушанавала хвілінай маўчання памяць Вітольда Ашурка і ўсіх ахвяраў рэжыму. Згадала справу Тутбай і затрыманне Романа Пратасевіча і Соф'і Сапегі. Святлана Ціхановская падзякавала Эстоніі за безальтэрнатыўную дэкларацыю падтрымкі беларусаў і за ціск на Лукашэнку і ягонае атачэнне. Некалькі гадоў таму усім нам у Еўропе было лёгка ігнараваць прыроду гэтага рэжыму. Мы займаліся іншымі справамі. Зараз гэта не так, і гэта вялікае дасягненне беларускага народу. Вельмі важна зрабіць націск на тое, што вас выбраў беларускі народ. Гэта вашае рашэнне. Еўразвяз прымае гэты выбар. У вас ёсць права выбіраць, і мы гатовыя адстойваць гэтае права. Я хотела б сказаць, што Эстонія адна з тых краінаў, якая падтрымлівае Беларусь маральна і на практыцы. Мы вельмі ўдзячныя эстонскаму ўраду і народу за арганізацыю саміта ў пытаннях бяспекі, за падтрыманне медыяў і грамадзянскай супольнасці пасля леташняга разгону і падтрымання ўрадзе Еўразвязу. Мы вельмі ўдзячныя за нашу моцную пазіцыю і моцныя дзеянні пасля выпадку з атрыманнем самалёта РНР. Я ведаю, што вы ведаеце беларускі парадак дня, гэта і знішчэнне Тутбай, самага папулярнага інфармацыйнага парталу, і смерць палітычнага вязня Вітольда Ашурка, які памёр пры нявызначаных абставінах, і, натуральна, выкраданне грамадзянскага летака і затрыманне журналіста Романа Пратасевіча. І зараз з намі на сувязі Сталіну Аліна Коўшык. Аліна, вітаю, якія асноўныя вынікі гэтага працоўнага візіту і чаму сустрэчы з кіраўніцтвам Эстоніі такія важныя? Вітаю, Ярослав, вітаю, шановне господарство. Так, сёння мы знаходзімся ў Талліне. Гэтым разам цяпер мы знаходзімся ў крэатыўным постіндустрыяльным квартале Телесківі, дзе толькі што скончылася прэм'ера спектакля свабоднага тэатру «Эрор 403». Вось толькі што прэзідэнтка Керсці Кальюланд, а таксама Святлана Ціхановская пакінулі будынак пасля таго, як паспелі абмяняцца ўражаннямі ад гэтага спектакля, вельмі моцнага, брутальнага, але вельмі важнага. Як сказала ў размове са мной сама прэзідэнтка Эстоніі, яна вельмі спадзяецца, што дзякуючы такой культурніцкай дыпламатыі і іншыя краіны
еўразвяза змогуць глыбей зразумець тое, што адбываецца ў Беларусі. Аднак палітычны складнік заняў Святлане Ціханаўскай першую палову дня. Гэта быў шэраг вельмі важных сустрэчаў, асабліва важных таму, што ўжо заўтра Эстонія пачынае старшынства ў Радзе бяспекі ААН. І штаб Святланы Ціханаўскай вельмі спадзяецца на тое, што Эстонія будзе моцным адвакатам Беларусі і будзе прасоўваць беларускую тэму на міжнароднай арэне. Гэта вельмі важна цяпер, каб моцна ціснуць на рэжым. Эстонія заўсёды моцна падтрымлівала беларусаў і была адной з першых, якая безакалічна падтрымлівала все пачынанні беларускага народа ў барацьбе з рэжымам. Сёння прэзідэнтка Эстоніі выказалася за прыняццё хутчэйшае 4-га і 5-га пакету санкцый, а таксама выказала, што будзе дапамагаць медыапраектам і грамадзянскай супольнасці невялічкімі грантамі. Таксама Святлана Ціханаўская сустрэлася сёння з дыяспорай, яна заўсёды гэта робіць, гэта сталы пункт праграмы. Беларусы заўсёды ў кожным куточку, дзе з'яўляецца Святлана Ціханаўская, яе чакаюць, сустракаюць апладысментамі. І сёння гэта была вельмі цёплая сустрэча, шчырая размова. Вось ужо цяпер, калі скончыўся локдаун, калі рэальна можа сустрэцца крышачку больш асобаў, больш за 70 чалавек з беларускай дыяспоры ў Эстоніі прыйшлі на гэтую сустрэчу. Дякую вялікі. З намі на сувязі была Аліна Коўшык на сувязі з Сталіну. І як мы толькі што пачулі, ад заўтра голас грамадзянаў Беларусі можа быць пачуты ў Радзе бяспекі ААН, дзякуючы Эстоніі. А мы ідзем далей. Ініцыятыва «Байпол», заснаваная былымі міліцыянтамі, пракурорамі і следчымі, незгоднымі з масавымі рэпрэсіямі, стварае падпольнае народнае апалчэнне. Для аднаўлення законнасці, а таксама абароны незалежнасці Беларусі, сітуацыйна-аналітычны цэнтр рыхтуе мабілізацыйны план «Перамога», у якім можа ўзяць удзел кожны патрыёт Беларусі. Мобилизационный план «Перамога» направлен на восстановление законности и правопорядка в Республике Беларусь. То есть нельзя говорить, что это какой-то радикальный план, где будут люди призываться выходить на улицу и свергать действующую власть. Люди будут распределены по группам не более 3 человек. И людям будут направляться мобилизационное предписание только при наступлении какого-то определенного события, такого, например, как у нас было в августе. И они ходили по улицам, собирались до 500 тысяч человек, но ни к чему это не привело. Если случится такое же событие еще раз, мы уже будем знать, что делать. И мы людям раздадим конкретные указания, кто должен что делать, куда направляться. Вот. Поэтому записывайтесь в наш план «Перамога», и вместе мы победим. Бомбаў у школах, пра якія паведамляла Міністэрства ўнутраных справаў, не знайшлі. Інфармацыя аб замінаваных школах, як раней паведамлялі падначаленыя Івана Кубракова, нібыта прыйшла на электронныя скрыні дзяржаўных арганізацыяў. Таксама роўна праз тыдзень пасля прымусу да пасадкі авіярэйсу Афіны-Менск хтосьці даслаў інфармацыю аб замінаваным самалёце Дублін-Кракаў і таксама авіякампаніі Ryanair. Больш пра фальшывы тэрарызм і палітычны пераслед распавядзе Вітаўт Сіўчык. Свабоду Раману Пратасевічу. З такой вокладкай выйшаў вядомы чэшскі часопіс «Рэспект», у якім таксама цытуюць словы Рамана з апублікаванага відэа пра тое, што з ім усё добра са здароўем, а супрацоўнікі адносяцца да яго максімальна карэктна і па закону. І ўсё гэта пад прыцэлам аўтамату. На захадзе добра разумеюць, што адбываецца. У Беларусі ж тым часам маюць месца вельмі дзіўныя рэчы. 118 школаў у Менску і яшчэ 150 навучальных установаў у Магілёве, Бабруйску, на Гаразеншчыне і ў іншых мясцовасцях сёння сталі ахвярамі фальшывага мініравання. У школы быў адпраўлены мэйл наступнага зместу. Школы замініраваныя. Я супольнік Пратасевіча. Калі прагрыміць выбух, неабходна вінаваціць толькі Пратасевіча. Таксама выбух ніяк не звязаны з працай міліцыі ды іншых органаў Рэспублікі Беларусь. Частка мэйлаў была адпраўленая з адрасу артапеда з Омску. Медыі выказваюць здагадку пра ўзлом электроннай пошты. Ніякай рэальнай небяспекі не знайшлі. Міністэрства ўнутраных справаў нагадала, што захлуслівыя паведамленні аб мініраванні пагражае да 7 гадоў зняволення.
В настоящее время компетентными службами проводятся дополнительные оперативно-розыскные мероприятия, направленные на установление лиц, распространивших данные ложные сообщения об опасности. Між тым, чарговую хлуслівую інфармацыю Міністэрства транспарту зняпраўдзілі сёння журналісты Тутбай. Яны высветлілі, што 23 траўня з аэрапорту ў горад не вылятаў чартар. У той час, як чыноўнікі заявілі, што Ryanair давялося садзіць у Менску, бо лётнішча ў горадні не працуе. Выглядае, што пэўныя нестыкоўкі былі, не адсутнасць каардынацыі паміж рознымі установамі. Я нават думаю, што гэтае рашэнне пра захоп Рамана Пратасевіча прымалася досыць вузкім колам людзей, бо калі б гэта было з прыцягненнем экспертаў, у тым ліку міжнародных адносінах, то яны паспрабавалі б спыніць эту аперацыю. Сёння Владзімір Макей заявіў, што грамадзянку Расіі Сафію Сапега, захопленую з самалёту Ryanair, могуць перавесці адбываць пакаранне ў Расіі пасля рашэння беларускага суда. Ёй дагэтуль афіцыйна не прад'яўлена абвінавачванне. Адвакат заявіў, што ў дзяўчыны здараюцца панічныя атакі. Несколько необходимых условий для того, чтобы такая передача осуществилась. В первую очередь это ходатайство осужденного, его близких родственников или адвоката. После этого получаются согласия обеих сторон, и тогда вполне возможно, что осужденная может быть передана в другое государство своего гражданства. Яшчэ адно зняпраўджванне афіцыйнай інфармацыі беларускіх уладаў сёння апублікаваў сервіс электроннай пошты ProtonMail. Следчы камітэт заявіў, што з яго атрымаў 2 лісты пра мінірванне самалёту. У кампаніі сцвердзілі, што мэйл быў толькі адзін. Еўрарадыё звярнула ўвагу. Паштовая скрынка, адкуль адправілі пагрозу, была створаная 14 траўня, акурат, калі скончыўся візіт Святланы Ціханаўскай у Афінах, пасля чаго яна вярталася ў Вільню. Ці гэта бы магло быць скіравана на Святлану Ціханаўскую ці не, пакуль яшчэ рана казаць, але мы будзем вывучаць гэтае пытанне, у тым ліку звяртацца да партнёраў замежных, якія змогуць нам дапамагчы разабрацца ў гэтай сітуацыі. Сёння стала вядома, што Кіпр далучыўся да авіяблакады і забараніў беларускім самалётам выкарыстоўваць сваё неба. Таксама з'явіўся новы рэйс Белавія да сталіцы Башкартастану, Уфы. Напярэдадні Святлана Ціханаўская разам з іншымі лідарамі яшчэ раз звярнулася да чыноўнікаў, каб яны не падтрымлівалі Лукашэнку, які вядзе краіну да катастрофы. Вітаў Ціўчык, Белсат. Палітзняволены Зміцер Фурманаў ужо адбыў палову тэрміну, які для яго просіць пракурор. А выраку ўсё яшчэ няма. Зміцер, як і іншыя фігуранты справы Сергея Ціханаўскага, сёння выступілі з апошнім словам у судзе. Ніхто з абвінавачаных не прызнаў сваёй віны. Падрабязнасці распавядзе Ірына Карніенка. Фігуранты справы Ціханаўскага выступілі з апошнім словам у судзе Кастрычніцкага раёну горадні. Падчас прамовы Дмітрый Фурманаў заявіў пра прававы дэфолт у краіне. Яўген Разніченка назваў усё правакацыяй і папрасіў яго апраўдаць. А Владзімір Кніга быў сціслым і выгукнуў «Жыве Беларусь». Усіх трох затрымалі на пікеце для збору подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханаўскай год таму ў горадні. На тым жа пікеце затрымалі і Ціханаўскага. Вы знаете, вот хотя бы было бы правда, честность, открытость. И все бы поняли, почему и как. Мамы, все бы поняли. Но тут вообще вот получается какая-то непонятная игра, что ли. Бацькі Дмітрыя Фурманава турбуюцца аб фізічным стане сына. Маўляў, ён уже 26 дзён адбыў у карцары, і яму далі яшчэ 8. С супругой очень переживаем. Мы до такой степени уже изнервничались, устали просто-напросто. Не говоря о том, что Дима, он же находится не в санатории, он находится в тюрьме. И вот это вот, и еще к тому же эти карцеры. Администрация цепляется по поводу и без повода. У маскоўскім раёне Берасці суддзя Вера Філонік пачала працэс над другой групой людзей у пінскай справе. На лаве падсудных апынуліся 11 асобаў. Пінчукоў вінаваціць паводле крымінальнага артыкулу удзел у масавых беспарадках 9-10 жніўня летась. Обвинения смехотворные. Я заранее могу предположить, что сроки будут снова чудовищные, не соответствующие процессу. Родственники на сей раз уже иллюзий не испытывают, они понимают
всю предвзятость нашего судебного процесса. Паводле праваабаронцы, першая група Пінчукоў адрозніваецца ад другой нязначнасцю дзеянняў. Калі ў першай групе яшчэ былі асобы, якія хаця б трымалі ў руках рэйкі ад лавак або кавалкі бруку, то цяперашнім фігурантам ставіцца ў віну распырсківання мінералкі, сарваныя кветкі і пустая бляшанка ў руках. По совести сказать, то, что сейчас происходит в судах, может приготовить почву к гражданской войне. Однозначно это не способствует какому-то единству и согласию. За каментары ў тэлеграм-канале «Карацелі Беларусі» другі раз спрабуюць прыцягнуць да крымінальнай адказнасці Алексея Ліпеня. 13 красавіка суддзя Заводскага району Менску Олег Каляда ўжо пакараў Алексея 5 гадамі хіміі, нібыта за абразу і пагрозу міліцыянту. Сёння ў тым жа судзе разглядалі новыя эпізоды старой справы. Алексей прызнаў сваю віну. Хоць прокуроры патрабуе 2,5 гадоў абмежавання волі, але за кошт паглынання меншага пакарання большым, тэрмін застанецца ранейшым. 5 гадоў абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу. Даже адвокат в суде уточнил, что эти 3 эпизода проходили в тот же временной отрезок, что и первые эпизоды в первом судебном заседании. Общая сумма исков сейчас, которая лежит на рассмотрении у судьи, 2000 рублей. Марыя Несцерова 7 месяцаў чакала свайго суда ў СІЗА. Праз сваю грамадзянскую пазіцыю жанчына стала фігуранткой крымінальнай справы аб арганізацыі масавых беспарадкаў. Первое, что вообще шокировало, что Мария была приведена в наручниках. Наручники были застегнуты сзади, как будто это такой преступник, который может не просто сбежать, но и оказать сопротивление. Жыхар Жабінкі Алесь Ярош быў пакараны 2 гадамі хатняй хіміі за абразу Лукашэнкі. Паводле следства, мужчына яшчэ летась размясціў у адным з тэлеграм-каналаў паведамленне абразлівага характару, і гэта інфармацыя стала даступнай неабмежаванаму колу людзей. Ірына Карніенка, Белсат. Роўна год таму затрымалі Мікалая Статкевіча. Яго схапілі па дарозе да выбарчага пікета Сергея Ціхановскага. Пратрымалі пад арыштам 30 дзён, а потым распачалі крымінальную справу. Надзея Бельская. Роўна год Мікалай Статкевіч утрымліваецца за кратамі, ды ўсцяж чакае суда. Яго затрымалі на старце выбарчай кампаніі падчас збору подпісаў за вылучэнцаў. Крымінальную справу распачалі паводле 2 артыкулаў за арганізацыю і рыхтаванне да пратэстаў, за што зняволены палітык. Альтэрнатыўнае меркаванне на гэты конт маюць жыхары Гомеля. За политические идеи, за собственную мысль, которую он выражал. Беззаконие у нас в стране творится. Тем более, зная, что Статкевич и до этого несколько сроков отбывал, и длительных сроков. Думаю, много несправедливости у нас в стране. Значит, в чем-то виноват. Поэтому и сидит он. Значит, все правильно. Мікалая затрымалі па дарозе на пікет Святланы Ціхановскай. Двойчы далі 15 сотняў арышту. Але пасля іх палітык на волю гэтакі не выйшаў. Жонцы Мікалая Марыне Адамовіч удалося пабачыць мужа толькі цяпер. На спатканні спадзявацца нават баялася. У гомельскую турму ехала хутчэй, каб пераканацца, што муж сапраўды там. Але калі я пачула, што там сваякам аднаго з нашых фігурантаў далі спатканне, а паколькі мы на сувязі, то мне паведамілі об этом, то у меня зародилась такая такая вар'яцкая надея, я себе так не настройваю себе, тому что потом будет вельмі балюча, да? Але все ж таки оно адбылося. У кожным лісце Мікалай падтрымлівае сваю жонку. Трымайся, родная, піша ён. Але апошнімі месяцамі яны зноў прыходзяць з перабоямі, кажа Марына Адамовіч. Перасталі аддаваць Мікалаю і часопісы, якія выпісалі для яго. Казалі, што пасля этапу вернуць. Падманулі. Пішуць жа Мікалаю шмат. На волі палітыка чакаюць не толькі родныя і блізкія, але і тыя, хто натхняўся ягонымі ідэямі. Статкевич – полная противоположность Лукашенко. Микола Статкевич живет для Родины. С 91 года, когда с тех пор, как он создал белорусское сгуртование войсковцев, и до сегодняшнего дня он все делает для того, чтобы Беларусь была вольной, чтобы Беларусь была процветающей. Мікалай Статкевич быў кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах 2010 года. Летась ён сфармаваў каманду кандыдатаў пратэсту, дапамагаў Сергею Ціхановскаму. На пачатку траўня стала вядома, што ягоную справу перадалі ў Вярхоўны суд. Для Мікалая Статкевіча гэта можа быць 3-й крымінальны тэрмін. Надзея Бельская, Белсат. Гэта ўсе навіны, але наперадзе вас чакае размова дня Віталя Цыганкова з пытаннем, чаму Крэмль не выкіне таксічнага Лукашэнку са сваіх праектаў і чаму Пуцін вымушаны яго цярпець.
З вами быў Ярослаў Сцешык. Сустрэнемся заўтра о 21 гадзіне на Белсазе.